горад спадабаўся, але не ўзнікла вось гэтага канекшана. Палякі рэлігійныя? Так. Гамон наш беларускі. Просто, ну, недобра прыймаюць людзей іншых нацыянальнасцяў. Трэба пільна звярнуцца да нейкага спецыяліста, гэта проста немагчыма. Яму не падабаецца, што мы тут жывем. Я яшчэ ніколі нідзе гэта не расказвала. Жанчына не хоча ўвогуле мець дзяцей. Проста мара кожнага беларуса сесці ў самалёт і паляцець кудысьці там. Толькі Беларусь адмовілася прызнаваць польскія дыпломы. Вось гэта вельмі маленькая кватэра, 25 квадратаў, у мяне толькі адзін стол і той абедзены, і канцэрт адмянілі, і так я не пабачыла гэты гурт. Добрый дзень, сябры. Сёння на маім канале госця. Вітайце, Настасья. Яна таксама, як я, беларуска і жыве ў Кракаве. Мы пазнаёміліся праз Інстаграм і дамовіліся запісаць такую размову пра жыццё ў Польшчы. Настя, раскажы, калі ласка, пра сябе, як даўно ты жывеш у Польшчы і хто ты па прафесіі? Добра. Ну, з чаго пачаць? Таго, мабыць, што я жыву ў Польшчы ўжо 3,5 гады. Ого! Вось, у гэтым годзе ўжо будзе узімку будзе ўжо 4 гады. Прыехала я з Гомеля. Дагэтуль яшчэ жыла ў Менску, калі вучылася ў універсітэце. Прафесія культуролаг, але ніколі не працавала па гэтай прафесіі. Ось, пасля вучобы в універсітэце давялося вярнуцца дамой у Гомелі і 2 гады працавала па размеркаванню. Вось, а пасля ўжо вырашыла пайсці на курсы тэставання праграмнага забяспечання. Ну і так засталася працаваць у гэтай галіне. Вось, працую ўжо 9 гадоў. Вельмі цікава. Я чамусьці думала, што ты не так даўно ў Польшчы. Значыць, ты жывеш 3,5 гады. Як ты тут легалізавана? Ці ёсць у цябе карта побыту, ці карта паляка? Ну, карты паляка, на жаль, у мяне няма. Гэта б значна спрасціла ўвесь працэс. Прыехала я па візе нацыянальнай. Мэта праца была ў мяне, мне зрабілі офер. І потым яшчэ трэба было атрымліваць дазвол на працу ад ваеводы. Такі быў працэс, не ведаю, можа зараз гэта па-іншаму. Вось, чакала на ўсе гэтыя дакументы паўгады, потым зрабілі візу, я прыехала і амаль адразу падалася на карту часовага пабыту. Атрымала дэцызію, што называецца так, рашэнне літаральна там праз 2-3 месяцы, вельмі хутка, але тады пачаўся ковід, гэта быў пачатак 2020 года, і ўжонды тады перасталі працаваць, выдаваць нейкія дакументы, і трэба было чакаць яшчэ, можа, там 4 месяцы да таго моманту, як я на рукі ўжо атрымала фізічна сваю карту. Выявілася яшчэ потым, што там была памылка, і трэба было перарабляць. Ну, такі працэс цікавы атрымаўся. Вось, ну і зараз у мяне ўжо другая карта таксама часовага пабыту. Праз 1,5 гады, мабыць, калі ўсё атрымаецца, атрымаю карту сталага пабыту. А ці ёсць у цябе тут, у Польшчы, увогуле, можа, і ў Кракаве нейкія знаёмыя, сябры, сваякі? Ты замужам ці не? Не, я не замужам. У мяне ёсць партнёр, мы жывем разам, але пакуль афіцыйна мы не жанаты. Пра сваякоў. Ну, увогуле, я прыехала сюды, у мяне нікога не было, я прыехала адна. І потым праз 1,5 ці 2 гады, я ўжо не памятаю дакладна, да мяне прыехаў сюды мой племяннік, ён паступіў ва універсітэт, і мы ўжо былі з ім удваіх тут, а потым у мінулым годзе яшчэ прыехала моя сястра родная са сваім мужам. Вось. То бок нас тут ужо даволі шмат. Якія ў цябе былі ўражанні пасля пераезду ў Польшчу? Ну, можа, на працягу першых месяца, 2-3? Ну, насамрэч у мяне была такая эйфарыя. Калі я пераехала, я была вельмі шчаслівая, доўга гэта чакала, хацела, баялася, але вельмі прагнула таго, каб гэта нарэшце споўнілася, так, таму я была вельмі шчаслівая. І Кракаў неяк мяне так прыняў вельмі цёпла.
Я вельмі хутка тут пазнаёмілася з людзьмі, з якімі дагэтуль у нас добрыя адносіны. Вось, неяк адчула сябе як дома. І нават усе бюракратычныя працэсы, якія, казалася б, ну так трохі пужаюць, ці можа там нейкі дыскамфорт з тым, што ўсё трэба з нуля арганізаваць. Нават гэтыя рэчы, яны мяне не вельмі клапацілі. Ну, я больш фокусавалася на нейкіх пазітыўных момантах. Вось, мне падабалася, што я бачу навокал сябе, якія людзі побач. І ну, я не атрымлівала нейкага негатыву ад усіх іншых працэсаў, якія трэба было вырашыць, там знайсці жытло, разабрацца з медыцынай, новы праект на працы, ну і гэтак далей. Дарэчы, а чаму менавіта Кракаў ты абрала для эміграцыі? Я даволі грунтоўна падышла да гэтага пытання. Калі пераязджала, я ведала, што хачу ў Польшчу. І спачатку у маіх фаварытах быў Гданьск. Здавалася, ну, горад у мора, хто з беларусаў не марыў жыць у мора, мне здаецца, кожны. Я вырашыла перад тым, як прыняць гэта канчатковае рашэнне, паехаць і ў Кракаў, і ў Гданьск, і паглядзець, дзе мне будзе лепей, дзе буду адчуваць сябе неяк больш так утульна. І спачатку прыехала ў Кракаў, мне вельмі спадабалася тут. Не ведаю, можа праз тое, што ў мяне тут жыла моя калега, і яна правяла мне экскурсію, расказала, паказала. Вось, у Гданьск я ўжо паехала сама з Кракава цягніком. Вось, і горад як бы з эстэтычнага пункту гледжання, архітэктурнага, мне вельмі спадабаўся. Вось, але неяк не адчула я таго, што адчула ў Кракаве, што я б хацела там застацца жыць. Вось проста нейкае такое суб'ектыўнае пачуццё, то бок горад спадабаўся, але не ўзнікла вось гэтага канекшана, контакта. То бок спачатку, калі ты прыехала, у цябе была эйфарыя. Можаш падзяліцца, якія моманты цябе тут пачалі не задавальняць? Так, пагляджу, у мяне ёсць спіс рэчаў, якія падрыхтавала, каб нічога не забыць. Што мяне тут не задавальняе. Ну, канешне, я ведала гэта перад тым, як прыехаць, што крамы тут у нядзелю не будуць працаваць. Я была да гэтага падрыхтавана ментальна, маральна. Вось, але, канешне, у рэчаіснасць выявілася, што гэта, ну, часам перашкаджае даволі моцна, асабліва калі на працягу ўсяго тыдня ты працуеш да вечара, у цябе няма часу кудысьці пайсці нешта зрабіць, і потым за адзін дзень у нядзелю трэба зрабіць усё. І, ну, і хацелася б, напрыклад, паехаць і ў адну краму, напрыклад, купіць нешта для дома, і ў другую, каб зрабіць закупы прадуктаў, і яшчэ нешта там за дзень і за будку паглядзець тое, што трэба. Ну, і за адзін дзень гэта паспець амаль што немагчыма. Вось, таму, ну, гэта ёсць такая складанасць, але зараз я ўжо прызвычаілася, я на гэта не звяртаеш увагі? Не звяртаю увагі, а я хацела сказаць не нажэкам. Не наракаю? Не наракаю, так. Ось, не наракаю на гэта. Нармальна. Я лічу, што ўсе людзі маюць права на адпачынак, чаму людзі, якія працуюць у крамах, не могуць мець такі вольны дзень у нядзелю. Тым больш, што палякі вельмі рэлігійныя, для іх гэта вельмі важна, пайсці ў касцёл разам з сям'ёй. Вось, таму... Ты, дарэчы, прабач, сапраўды лічыш праз 3 гады жыцця ў Польшчы, што палякі рэлігійны? Так. Так? Так. Бо пад маімі папярэднімі відэа, дзе я сказала, што заўважаю палякаў за рэлігійных людзей, мне напісалі шмат каментароў, што гэта не так, што гэта толькі традыцыя, і маладыя людзі зараз не ходзяць у касцёлы, і для іх гэта тое, што адыходзіць у мінулыя часы. Ну, з таго, што я бачу, маладыя ходзяць да касцёла. У маім раёне, ну, у кожным раёне ёсць касцёл. Ёсць касцёл, так, гэта абавязкова. І я бачу, як людзі сем'ямі ідуць, і маладыя людзі, маладыя пары
ідуць у касцёл са сваімі дзецьмі. Ну, я гэта шмат дзе заўважала, таму у мяне, прынамсі, такое ўражанне. Тых палякаў, якіх я асабіста ведаю, я ведаю, што яны ходзяць да касцёла. А вось, дарэчы, пра стасункі з палякамі. Ці многа ў цябе сяброў, знаёмых сярод карэнных жыхароў? І што ты ўвогуле можаш сказаць пра гэтых людзей? Вось, дарэчы, вельмі часта беларусы лічаць, што палякі нацыяналісты і што яны недобра прымаюць людзей іншых нацыянальнасцяў. Слухай, калі лічыць, што нацыяналіст гэта чалавек, які добра ведае сваю гісторыю і паважае яе, то так, палякі нацыяналісты. 5 балаў. Але я лічу, што гэта добра і так і павінна быць. Ну, калі гэта не радыкальна і гэта не... Нацызм. Так, патрэбна адрозніваць гэтыя паняцці. Калі гэта не радыкальна, калі гэта не перашкаджае другім этнічным групам жыць разам і паважаць адзін аднаго, так, то я не бачу гэтым праблемы. Я бачу, што на нацыянальныя святы, звязаныя з дзяржаўнасцю, з сімвалямі дзяржаўнымі, як, напрыклад, на Дзень Канстытуцыі, на Дзень Незалежнасці, палякі вывешваюць самі на сваіх балконах, тэрасах флагі польскія, і яны гэта робяць не прымусова. Гэта не толькі ў цэнтры горада робіцца, на нейкіх дзяржаўных установах, будынках. Вось, гэта людзі самі робяць, то бок яны адчуваюць сваю прыналежнасць да гэтага народа, адчуваюць гонар за прыналежнасць да сваёй нацыі, да свайго народу, яны ганарацца сваёй гісторыяй. Вось, і я асабіста не заўважала, што яны неяк кепска ставяцца да беларусаў і ўвогуле да іншых народаў, якія пражываюць тут на тэрыторыі Польшчы. А да украінцаў? Да украінцаў таксама добра. У мяне асабіста такіх прыкладаў не было, каб я бачыла, што хтосьці казаў на беларуса ці на украінца, што вось яму не падабаецца, што мы тут жывем. Гэта выключэнне з правіл. Давай вернемся да твайго спіса мінусаў, бо мы адышлі ад тэмы. Добра. Што яшчэ мне не падабаецца, так? Мне падабаецца, што ў медыцынскіх установах, пляцоўках немагчыма зрабіць комплексна нейкае абследаванне за адзін візіт. Гэта тое, да чаго я прызвычаілася ў Беларусі. Напрыклад, тая ж гінекалогія, прыходзіш да лекара і робіш усё, што трэба. Там і аналізы, і кансультацыя, і гэтак далей. Тут трэба асобна умаўляцца, шукаць сябе тэрмін, каб папасць на аналізы. А потым яшчэ раз на кансультацыю. То бок это ўсё так трохі нязручна і марудна. І гэта тычыцца не толькі гінекалогіі, напрыклад, у афтальмалогіі я з гэтым сутыкнулася, што ты не можаш за адзін візіт зрабіць тое, што мне заўсёды за адзін візіт рабілі ў Беларусі. А скажы, калі ласка, ты карыстаешся дармовай медыцынай ці ў цябе ёсць страхоўка? Дзяржаўная медыцына гэта абавязкова вылічаецца з заробку. Гэта не та опцыя, якую я магу выбраць, карыстацца мне гэтым ці не, але я не карыстаюся дзяржаўнымі паслугамі, бо ўсе ведаюць добра пра тое, што вельмі доўга трэба чакаць тэрміну. Так, проста калі табе трэба пільна звярнуцца да нейкага спецыяліста, гэта проста немагчыма. Толькі СОР, калі нешта такое пільнае, што пагражае жыццю. Быў у мяне, дарэчы, такі выпадак у мінулым годзе, калі мне давялося звярнуцца да СОРа. Можаш падзяліцца? Так, 4 гадзіны я чакала там як гэта называецца, у пачакальні, мабыць, так. Вось, 4 гадзіны. Так, там была такая сегрэгацыя, калі выклікаюць спачатку, глядзяць, наколькі ў цябе там усё кепска ці не, наколькі пільна ты патрабуеш дапамогі. Вось, і мне давялося чакаць, мабыць, 2-3 гадзіны яшчэ пасля гэтага, каб мяне ўжо прыняў лекар. Глядзелі, у мяне была рана, я упала з ровару. Не магу сказаць, што гэта было вельмі сур'ёзна, але непрыемна, і
потым выявілася, што добра, што звярнулася менавіта да лекара, бо раны былі глыбейшыя, чым я думала, і там папалі камяні туды, і трэба было нават рэнтген рабіць. Вось, таму звяртайцеся у хуткую дапамогу, калі што, не сядзіце дома, не чакайце, калі стане толькі горш. Ну, мы таксама вельмі часта звяртаемся ў СОР, бо маем дваіх дзяцей. І апошні выпадак быў такі, што мой сын, я яшчэ ніколі нідзе гэта не расказвала, мы падумалі, што ён праглынуў батарэйку. Але насамрэч апынулася так, што батарэйкі ён дастаў з машынкі і паклаў на канапу і на пакрывала. А я пакрывала зняла з канапы і занесла ў мыйную машыну і ўключыла. І то бок батарэйкі... Вы не знайшлі батарэйкі, падумалі, так, канешне, мы падумалі, што ён іх праглынуў. Мы паехалі ў СОР і нам рабілі рэнтген. Дзякуй Богу, што ўсё гэта было вельмі хутка і нічога не знайшлі у нашага сына і нас адпусцілі задаволеных і шчаслівых дадому. Добра, а колькі чакалі? Хутка, таму што гэта быў даволі сур'ёзны выпадак. Чакалі, можа, максімум паўгадзіны. Ну, гэта добра. Хаця б для дзяцей робяць такія выключэнні. Працягваем так са спісам. Добра. Ну, вось тут у мяне працяг, што хуткая дапамога не вельмі хуткая. Ну, гэта тое, што я ўжо расказала пра СОР. Такая сур'ёзная тема, насамрэч, гэта забарона абортаў і парушэнне правоў жанчын праз гэта. Вось, бо я лічу, што гэта базавае права жанчын і як бы у Польшчы ўжо было некалькі выпадкаў, якія, прынамсі, сталі вядомыя, калі можна было ўсё зрабіць, пазбегнуць смерці жанчыны праз тое, што тэрмінова зрабілі бы гэты аборт, але не зрабілі своечасова і жанчына памерла. Вось, і гэта ўжо не адзін, не два, і нават не 3 выпадкі такіх за астатнія толькі паўтары гады. Вось, і гэта, канешне, вельмі сумная тэма. Забарона абортаў – гэта адна з тых прычын, якія ўплываюць на тое, што часам жанчына не хоча ўвогуле мець дзяцей. Гэта такая тэма, што можна рабіць асобнае відэа. Так, згодна. У мяне яшчэ ёсць некалькі пунктаў, яны невялічкія. Я скажу, што з мінусаў, што я адзначыла для сябе, гэта кошты на паслугі, нейкія сервісы, яны больш высокія, такія сервісы, касметалогія, там масаж, напрыклад. Што яшчэ? Тая ж платная медыцына, яна будзе каштаваць болей. Это ўсе мінусы? Ну, ёсць адзін такі жарцік, польскі дубляжны на замежныя фільмы, ён жудасны, бо ён аднагалосы, ён безэмацыйны і проста немагчыма глядзець з гэтым дубляжом нічога. І з іншага боку гэта пераўтварае гэты мінус на плюс, бо ёсць матывацыя глядзець фільмы ў арыгінале. Я яшчэ ні разу не была у кінотэатрах, таму што нам няма з кім заставить детей. Мы с мужем пакуль што глядзім усе фільмы разам з дзецьмі дома. Паразмаўлялі пра мінусы, давай пагаворым пра плюсы. Што тебе захапляе ў Польшчы? Добра. Плюсаў даволі шмат. Не думайце, што толькі мінусы былі. Вось, я сабе пазначыла першы пункт, гэта тое, што ў суадносінасць якасць і кошт жыцця Польшча, мне падаецца, вельмі прывабным, добрым варыянтам, калі параўноўваць з іншымі краінамі Еўропы. У гэтым плане мне Польшча падаецца такім вось такой аптымальным варыянтам. Так, залатая такая сярэдзіна. Польшча як бы ў складзе знаходзіцца ЕС, так, значыць, што ёсць інвестыцыі, ёсць міжнародныя кампаніі, праз гэта ёсць працоўныя месцы, добра развіваецца малы і сярэдні бізнес, даволі актыўна адкрываюцца там нейкія салоны, кавярні, бары, рэстарацыі, іншыя сервісы, паслугі. Вось, то бок, як бы эканамічнае развіццё ёсць. У краіне гэта адчуваецца, што краіна як бы жыве, развіваецца, нешта новае з'яўляецца. Гэта бачна.
Што мне яшчэ асабіста вельмі падабаецца, гэта тое, што вельмі лёгка падарожнічаць і лёгка і прыемна як па самой Польшчы, так і ў іншыя краіны свету, бо у кожным буйным горадзе ёсць аэрапорт з лоўкостарамі, проста мара кожнага беларуса сесці ў самалёт і паляцець кудысьці там на грэцкія выспы ці там у Іспанію, напрыклад, і літаральна там за 2-3 гадзіны ты ўжо у іншай краіне там, куды ты хацеў паехаць. Я памятаю, як я падарожнічала, калі жыла ў Гомелі, гэта была проста масакра, насамрэч. Масакра, як гэта... Ну, таксама гамон наш беларускі. Гамон проста. Польшча, вось, вялікі плюс, гэта тое, што адкрытыя межы, едзь куды хочаш. Гэта лёгка зрабіць, не трэба там прыдумляць сябе нейкія складаныя схемы, лагістыку арганізоўваць складаную, губляць шмат часу на гэта. Пазначыла сабе якасць і асартымент прадукцыі ў крамах. Гэта тычыцца і прадуктаў харчавання, і адзення, тэхнікі, ўсё, што патрэбна, касметыка, ўсё гэта ёсць, і гэтага значна больш, гэтай разнастайнасць гэтай прадукцыі, і каштуе яна звычайна меней, чым у Беларусі. Яшчэ сабе пазначыла пункт пра адукацыю, прынамсі вышэйшую адукацыю, пра школьную пакуль што нічога не магу сказаць, бо як бы уласнага досведу не было, і тых знаёмых, у каго дзеці навучаюцца ў школах польскіх, у мяне мала, таму магу сказаць толькі пра вышэйшую адукацыю. Мне падаецца больш якаснай і інтэграванай як бы у агульныя працэсы еўрапейскія, у сістэму адукацыі іншых краін Еўропы, ЗША. Ёсць міжнародныя абмены, праграма Erasmus, студэнты гэтым актыўна карыстаюцца, даволі лёгка паехаць па абмену ў іншую краіну. Вось, таму у нас у Беларусі зараз, мне здаецца, ўжо няма гэтай балонскай сістэмы, так? Ці яе ўвогуле не было. Ну, то бок, беларускі дыплом, ён, як бы, яго можна прызнаць толькі на тэрыторыі Беларусі, Расіі, мабыць, яшчэ Казахстана, ці... Гэта праблема і для мяне таксама, таму што мой дыплом лекара тут нічога не варты, і альбо яго настрафікаваць прыйдзецца, альбо ўвогуле проста пакласці на палечку і забыць. Ну так, я таксама наслышана пра сітуацыю з лекарамі, што трэба пацвярджаць гэтыя дыпломы, гэта ўсё даволі складана, цяжка, і трэба ведаць мову. Гэта не толькі цяжка у сэнсе таго, што трэба неяк удаводніць, як пацвердзіць, так, пацвердзіць свае веды, але цяжка з таго боку, што год ці там, мабыць, і болей, там 1,5-2 гады трэба вывучацца, за гэты час ты не можаш працаваць і не можаш зарабляць грошы, а жыць на нешта трэба. І калі ў цябе няма нейкай падушкі ці там мужа, які, ну, ці наадварот жонкі, якая цябе можа карміць, ты не можаш нічога зрабіць з гэтым дыпломам. Таму такая сітуацыя. Складана, канешне. Ну вось, а польскія дыпломы, яны прыймаюцца па ўсёй Еўропе, у ЗША, акрамя Беларусі, мне здаецца. Толькі Беларусь адмовілася прызнаваць польскія дыпломы. Вось. Такая справа. Парадоксы. Ну і яшчэ хацела сказаць пра тое, што у Польшчы даволі развітае цікавае культурнае жыццё. Прынамсі, у Кракаве. У Кракав, Варшава заўсёды нейкія канцэрты, выставы адбываюцца, воркшопы. Заўсёды адкрываеш афішу, можна знайсці сабе мерапрыемства па свайму густу. З плюсамі ўсё? Так. Раскажы, калі ласка, пра жыллё. Як ты знайшла сабе жыллё і як гэта адбывалася, ці складана было? Вельмі проста, насамрэч. Ну, часы тады былі іншыя. Я прыехала, гэта быў канец 2019 года. Я звярнулася тады да агенцтва. То бок праз агенцтва? Праз агенцтва, так. Ну, бо я тады яшчэ добра не ведала польскай мовы, каб размаўляць і нейкія там перамовы весці з гэтымі спадарамі кватэр. Таму я звярнулася да агенцтва,
Яны мне прапанавалі адзін варыянт, паехалі, паглядзелі, я адразу пагадзілася. Кватэра была маленькая, літаральна 25 квадратных метраў, але мне здавалася, што як бы для мяне адной дастаткова, нармальна. Для мяне важнейшым на той момант было тое, што кватэра была ў цэнтры горада, мне хацелася, каб я магла хутка дайсці да цэнтра, да старога горада, каб пацараваць, каб насалоджвацца Кракавам, усёй гэтай прыгажосцю, якая мяне знянацку так атачыла. Кошты такія былі тады, што гэта чынш, то бок асноўная частка арэнды была 1700 злотых на той момант у мяне, і плюс яшчэ камуналка 350. Вось, яшчэ дадаткова я сама заключыла умову на інтэрнэт, бо інтэрнэту спачатку не было ў гэтым мяшканні, гэта быў новы дом, адразу пасля рамонту, і там не было яшчэ інтэрнэта. Вось, за электрычнасць была сталая квота 100 злотых, і потым раз на паўгады быў пералік, колькі я насамрэч вытраціла, і потым альбо трэба было даплаціць, альбо наадварот вярталі грошы, у залежнасці ад таго, якая квота была выкарыстана. І я памятаю, што я нейкія грошы там атрымала назад. Вось, але гэта супала яшчэ з тым, што пачаўся ковід, быў каранцін, усё было зачынена, нават нельга было выйсці там кудысьці прагуляцца, толькі ў краму ці ў аптэку. І мы з офіса ўсе пераехалі працаваць з дому. У мяне гэта вельмі маленькая кватэра, 25 квадратаў, у мяне толькі адзін стол, і той абедзены, і мне трэба было за ім і абедаць, і працаваць, і паставіць маніторы, ноутбук, і ўсё гэта абарудаванне працоўнае, што ў мяне было. І я памятаю, што, канешне, ўжо пад канец гэтага года я просто не находзіла сабе месца там. Я адчула, што ўсё абрыдла, вельмі мала было месца, і я вырашыла тады, што, канешне, трэба з'язджаць, і каб кватэра была большых нейкіх памераў. У які момант у цябе паявіўся хлапак, малады чалавек, і я так разумею, вы зараз жывеце разам, і значыць, вы змянілі жыллё, так? Можаш расказаць пра сучаснае жыллё, як знайшлі, ці даўно? Гэта так апынулася, што ён за гэты час, пакуль мы сустракаліся, ён купіў сваю кватэру, таму я ўжо пераехала да яго, можна так сказаць. Ён беларус? Нет, ён з Украіны. Вось бачыце, беларусы, украінцы, палякі, усе сябруем, усе разам, дапамагаем адзін аднаму, ўсё добра. Мабыць, больш нейкая актуальная інфармацыя, якая тычыцца арэнды, магу расказаць прыклад сваёй знаёмай, якой я дапамагала шукаць жытло у мінулым годзе, вось якраз у той час, калі ўсе прыехалі. Было вельмі складана штосьці знайсці, бо ўсе варыянты проста разляталіся, мне здаецца, за 5 хвілін. Просто я цэлымі днямі сядзела, правярала OLX, іншыя старонкі, і здавалася, што там гэтую аб'яву размясцілі там 10 хвілін таму. Я званю да чалавека, ужо увесь час занят нумар, так, і я не магу дазваніцца. Потым, калі я дазваніваюся, ужо кватэра, там ужо чарга 10 чалавек. Так, кастинг нават быў на тое, каб гаспадар кватэры выбраў менавіта вас. Так, дакладна. Я недзе чытала, што зараз у Кракаве жыве пасля пачатку вайны 35 тысяч украінцаў, толькі украінцаў. Вось, і беларусаў тады таксама шмат прыехала. Вядома, што больш украінцаў. Пасля 20-го года, так. Вось, і беларусы таксама прыехалі. Тыя, хто не рашаўся пасля 20-го, рашыліся пасля 24 лютага, так, прыехаць. Вось, і мы знайшлі кватэру маёй знаёмай на поўдні Кракава. Гэта даволі далёка ад цэнтра. Таксама невялічкая кватэра-студыя, каля 30 квадратаў, і зараз яны за гэта плацяць з мужам 1600 злотых. Гэта ім вельмі пашанцавала, 1600 злотых. І плюс яшчэ камуналка, залежыць ад сезону. Зімой
Восенню гэта трохі даражэй, там каля 520, 550 злотых з атапленнем, а улетку вясной каля 420. Вось. Ну і плюс яшчэ асобна інтэрнэт. 60 злотых у месяц яны плацяць. Ну, гэта праз тое, што кватэра знаходзіцца не ў цэнтры. Не ў цэнтры, яна маленькая, таму... гэта стары дом, то бок там рамонт зусім не новы, там няма нейкіх такіх рэчаў, як пасудамойка, напрыклад, так, змыварка. Ну, даволі такі просты рамонт, ну і адсюль такі вось кошт. Канешне, калі браць цэнтр горада, то кошты там проста зашкальваюць, і мне здаецца, што вось такая кватэра, як я знімала, ўжо спакойна можа каштаваць толькі аренда 2500, і плюс яшчэ там колькі камуналка таксама вышэй стала, таму, мабыць, яшчэ 500 злотых за тое, каб камуналку плаціць. То бок каля 3000, 3500, калі гэта кватэра большай плошчы. Так. Раскажы, калі ласка, пра свой досвед у вывучэнні польскай мовы. Ці дапамагае табе веданне беларускай мовы у вывучэнні польскай мовы? Добра, зразумела. Я пачну з канца. Ну, як бы так сталася, што карыстацца беларускай больш актыўна я стала адносна нядаўна, толькі там 1,5 гады таму. Таму, калі я пачала вывучаць польскую, то як бы можа дзесьці падсвядома было лягчэй, бо мовы у нас падобныя, і я ўжо праз польскую потым даведвалася, што вось гэтае слово у нас ёсць таксама. Чаму я раней не ведала беларускую мову? То бок я вывучала польскую, і праз яе я лепей вывучала беларускую. Так. Даведвалася пра сваю родную мову. Вось. Так што такі адваротны працэс атрымаўся. Ну а зараз гэта ўжо так, адна мова ўзбагачае іншую, ну а яшчэ трохі блытае час ад часу. Бывае блытае. Вось. Калі вырашыла, што я хачу пераехаць да Польшчы, я ўжо пачала вучыць польскую мову. Вось. Але вывучала яе як бы сама праз YouTube, праз розныя аплікацыі. І калі я прыехала, то быў такі мінімальны, супер базавы ўзровень. Я бы нават А1 яго не назвала, але там нешта прачытаць магла, лічбы назваць, там папрасіць штосьці. І мне было цікава адразу карыстацца польскай мовай, хаця як бы на той момант відавочна лягчэй было карыстацца ангельскай, прасцей, як бы, што я на ёй ўжо размаўляю, не трэба вучыць. А з польскай цяжкасці былі, але вось я сабе такі чэлендж вырашыла зрабіць, што з палякамі толькі па-польску, хай яны мяне выпраўляюць, хай я буду рабіць памылкі, але лепей я буду спрабаваць размаўляць менавіта па-польску. Вось. І потым я яшчэ хадзіла 2 гады на курсы, потым мне гэта надакучыла, уже стала нецікава ў групе занімацца, і я трохі падзабіла на ўсё гэта, і зараз я ўжо у такім больш пасіўным варыянце вывучаю, калі я нешта прачытаю, дзесьці там TikTok пагляджу на польскай мове, дзесьці той же YouTube. То бок няма такога, што я спецыяльна там сяджу і там нейкія падручнікі з граматыкай вывучаю. Але вось я вырашыла для сябе, паставіла такую мэту, што ў гэтым годзе хацелася б здаць гэты дзяржаўны экзамен на B1, каб атрымаць сертыфікат, і потым гэты сертыфікат патрэбен для карты сталага пабыту, бо сталы побыт без яго не атрымаць. У звязку з пытаннем пра польскую мову яшчэ хачу спытаць пра польскую музыку, таму што музыка гэта таксама частка польскай культуры, і праз яе таксама можна вывучаць мову. І я раю спрабаваць слухаць польскія песні, і па ім можна падцягнуць узровень польскай мовы. Згодна. Скажы, калі ласка, ці слухаеш ты польскую музыку і што табе падабаецца? Ёсць некалькі гуртоў, выканаўцаў, якія мне падабаюцца. Першы гурт называецца «Квят Ягоні». Ведаю. Ведаеш, так. Я вось даведалася аб іх перад тым, як я пераязджала ў Польшчу, калі я там нейкія шукала сабе як бы заняткі ў Ютубе.
па польскай мове. Вось знайшла гэты гурт, і вельмі падабаліся мне іх тэксты і сама музыка. І потым, калі я пераехала да Кракава, я нават адразу купіла сабе квіткі на іх канцэрт. Вось, але так апынулася, што здарыўся ковід, канцэрт адмянілі, і так я не пабачыла гэты гурт сваімі вачыма. Крыўдна, вельмі крыўдна. Ну, вельмі крыўдна. Зараз я ўжо не так актыўна іх слухаю, як раней. Вось менавіта ў той момант яны мне вельмі падабалася, на канцэрт хацелася, пасля ўжо не. Яны выконваюць фолк-поп-музыку, вось, і гэты гурт складаецца з двух як бы чалавек асноўных, так, гэта брат і сястра. Катажына і Яцек Сянкевічы. Я не ведала, што гэта брат і сястра. Цікава. Яны брат і сястра. Так. Родзенство. Польску. Вось. Ну, а другі выканаўца гэта Давід Подсядło. Мабыць, слышала. Ён вельмі папулярны ў Польшчы. Я ведаю, што ён яшчэ вакаліст гурта Curly Heads, але я яго не слышала ў складзе гэтага гурта, толькі вось як бы асобна, як спявак. І даведалася, учора загугліла пра яго там нейкія цікавыя факты, што апынулася, што ў 2012 годзе ён перамог у фінале другога тэлешоу X-Factor. Я так разумею, музычнае, так, такое шоу. Вось. І кожны яго альбом становіцца сапраўдным хітом у Польшчы, там проста на першых месцах, так, усіх музычных рэйтынгаў. Мне таксама падабаюцца гэтыя выканаўцы. Пра сваіх улюбёных музыкаў я збіраюся здымаць асобныя відэа, таму пакуль не буду расказваць. Мабыць, усе пытанні, якія мяне цікавілі, мы абмеркавалі. Вялікі дзякуй табе за тое, што ты пагадзілася на гэтую размову. Дзякуй, што запрасіла. Мне было вельмі прыемна развіртуалізавацца і так сустрэцца, паразмаўляць. Ўзаемна, таксама. Сябры, калі ласка, пастаўце нам падабайкі, падпісвайцеся на канал і да новых сустрэч у новых відэа. І яшчэ караценечкая бліц-пытанка. Журык ці дранікі? О, як складана адразу. Ладно, дранікі. Інтэрсіці ці беларуская чыгунка? Беларуская чыгунка? Лацініца ці кірыліца? Лацініца. Кава ў Польшчы ці дома? Кава дома. Тебе не падабаецца ў Польшчы кава? Не, яна нармальная, цалкам нармальная, проста яна тут каштуе даражэй. Ты карыстаешся касметыкай? Так. Польская марка Эвелін ці беларуская Рэлуі? Няхай будзе Эвелін. Добра. Хаця я не карыстаюся Эвелін, насамрэч, але няхай будзе Эвелін. Рэлуі я таксама не карысталася.